У большасці выпадкаў уладальнікі незаконных запасаў тлумачаць захоўванне вялікай колькасці спіртазмяшчальнай вадкасці неабходнасцю выкарыстання для асабістых патрэб. У любым выпадку такі склад заўсёды выклікае ўвагу міліцыі. Так, праваахоўнікамі аддзела па барацьбе з эканамічнымі злачынствамі сумесна з супрацоўнікамі Дзяржаўтаінспекцыі Баранавіцкага гараддзела ўнутраных спраў была знойдзена буйная партыя спиртозмяшчальной вадкасти. В ходе санкционированного осмотра жилого дома, гаража и хозпостройки у жителя города Минска было обнаружено в пластиковых канистрах и бутылках спиртосодержащая жидкость объемом 1175 литров на общую сумму свыше 35 тысяч белорусских рублей. Уся спиртозмяшчальная вадкасць канфіскавана. У адносінах да мужчыны складзены адміністратыўны пратакол, паводле якога за данное правапарушэнне прадугледжваецца адказнасць да 100 базавых велічынь.